На мінулым тыдні ў Кобрыні маладая сям'я, у тым ліку і гадавалае дзіця, атруцілася бледнымі паганкамі. Напярэдадні стала вядома, што 24-гадовы мужчына памёр у бальніцы. Урачы канстатавалі цяжкае паражэнне атруты ўсяго арганізма. 22-гадовай жанчыне і маленькаму зрабілі аперацыю на трансплантацыю печані, дзіця ў штучнай коме. На сегодняшний день мама и ребенок находятся в 9-й клинике. Состояние их пока остается тяжелым, но вот по утренней информации, в принципе, все идет неплохо, все стабильно более-менее. З пачатку бягучага года толькі на тэрыторыі нашай вобласці зарэгістравана 5 выпадкаў атручвання грыбамі з 8 пацярпелымі, 1 смяротны зыход. Прычыны – збор неядомых грыбоў і парушэнняў тэхналогій прыгатавання. За аналогичный период прошлого года было зарегистрирован 1 случай с 1 пострадавшим, также на территории города Бреста. В основном это люди в возрасте от 30 до 80 лет. Зараз у Брэсцкай вобласці назіраецца зніжэнне атручвання грыбамі. Если в 2017 году было зарегистрировано 16 случаев с 19 пострадавшими, то в 2018 году было зарегистрировано 10 случаев с 10 пострадавшими. Спецыялісты нагадваюць, трэба быць пільным ва ўжыванні грыбоў у ежу, а вось наколькі ведаюць брэстаўчане, як іх трэба збіраць і як гатаваць. Небольшое количество времени на это. Ну, примерно час-два. Полтора, наверное, полтора это будет такое оптимальное время готовки. Ты вот так вот, знаете, из разряда закинул грибы, пошел перед телевизором и через 2 часа вспомнил, что ты их туда закидывал. Ну как собираю? Ну обрезаю ножиком, чтобы корень оставался еще в земле. Срезать тоненько ножом, чтобы корневица это давала плоды дальше в следующем году. Как говорится, все аккуратно, качественно, как везде, как хозяйка на кухне. І яшчэ спецыялісты папярэджваюць бацькоў, маленькім дзецям нельга ўжываць грыбы. Нават калі вы ўпэўнены, што гэтыя дары лесу ядомыя, бо дзіцячы страўнік яшчэ не здольны засвойваць усе рэчывы, якія ўтрымліваюцца ў грыбах.